Над плошчаю ціша, на плошчы маўчанне. І ўсё ж аж здаецца хістае зямлю. Маўкліва грыміць, нібы покліч паўстання. Люблю Беларусь, узаемна люблю. Шаноўнае спадарства, дарагія спакрэвічы, шлях да абвяшчэння незалежнай Беларускай Народнай Рэспублікі не быў усыпаны ружамі. І пачаўся ён задоўга да 25 сакавіка 1918 года. Аб незалежнай Беларусі марылі яшчэ ўдзельнікі паўстання 1863-64 гадоў, якія разгарнуліся на землях Літвы, Польшчы і Беларусі, і адным з кіраўніком якога быў нацыянальны герой Беларусі Кастусь Каліноўскі, ля крыжа памяці якому мы зараз з вамі і знаходзімся. Роўна 154 гады таму на гэтай плошчы абарвалася жыццё нашага нацыянальнага героя. Да слова будзе сказаць, што ў мінулым 2017 годзе падчас археалагічных раскопак на гары Гедыміна ў Вільні былі знойдзены парэшткі Кастуся Каліноўскага, які, калі б не гвалтоўная смерць, меў усе шанцы стаць калі не ўдзельнікам, дык прынамсі сведкам абвяшчэння незалежнай Беларускай Народнай Рэспублікі. На 25 сакавіка 1918 года яму было б роўна 80 гадоў. Вялікае значэнне на шляху да незалежнасці Беларусі меў таксама нашаніўскі перыяд, дзеячы якога рупліва абуджалі нацыянальную самасвядомасць беларусаў, якія задавалі тон у барацьбе за незалежнасць. У 1918 годзе, напярэдадні абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі, дэлегацыя беларусаў Вільні выправілася ў Менск. Сярод гэтых дэлегатаў былі ў тым ліку і браты Іван і Антон Луцкевічы. І ўжо наступнага дня, а менавіта 25 сакавіка на досведку, трэцяя устаўная грамата, аўтарам якой з'яўляецца Антон Луцкевіч, была падпісана. Шаноўнае спадарства, той крок, які быў зроблены 100 гадоў таму, не забудзецца намі. Будзьма вернымі ідэалам Беларускай Народнай Рэспублікі. Будзьма разам. Са святам вас!